Камунікацыя – гэта не проста абмен словамі, а перш за ўсё выраз нашых патрэб. Жаданне быць пачутымі, адчуваць сябе ў бяспецы і быць блізкімі да іншых. Блізкасць узнікае не толькі там, дзе няма канфліктаў, а там, дзе мы можам быць жывымі, праяўляць нашу ўразлівасць, прасіць аб дапамозе і гаварыць пра тое, што нас сапраўды хвалюе. Негвалтоўная камунікацыя, якую распрацаваў Маршал Розенберг, гэта якраз спосаб размаўляць без абраз, ціску і маніпуляцый з акцэнтам на эмпатыю і кантакт. 4 галоўныя крокі негвалтоўнай камунікацыі – гэта назіранне, пачуцце, патрэбы і запыт. Першы крок – назіранне. Гэта азначае, што мы апісваем тое, што адбылося, як на відэа, без ацэнак і ярлыкоў. Напрыклад, не «ты ніколі мяне не слухаеш», а «калі я расказала тебе пра свой дзень, ты глядзеў у тэлефон». Так іншаму чалавеку лягчэй не ўключаць абарону. Другі крок – пачуцце. Мы гаворым не пра тое, які іншы, а пра тое, што адбываецца з намі самімі. Напрыклад, тады я адчуваю смутак і раздражненне. Мне балюча і самотна. Ці я хвалююся, калі ты не пішаш, што спазняешся. Мы гаворым кожны раз толькі пра сабе. Трэці крок – патрэба. Мы тлумачым, што стаіць за эмоцыяй. Напрыклад, трывога можа быць пра патрэбу ў бяспецы і прадказальнасці, злосць – пра патрэбу ў дапамозе, сум – пра жаданне блізкасці. Мы можам сказаць, для мяне важна адчуваць, што ты са мной лічышся, ці мне патрэбна падтрымка. І 4 крок – гэта запыт. Канкрэтная рэалістычная просьба, а не загад. Напрыклад, ці не можаш пісаць, калі затрымліваешся? А ці мог бы ты зараз проста паслухаць мяне без парад? Выкарыстоўваючы негвалтоўную камунікацыю ў сваім жыцці, мы лепей разумеем, што блізкасць – гэта не адсутнасць спрэчак, а ўменне прахадзіць праз іх і заставацца ў кантакце з сабой і іншым.